Так, давай, гэта мы, паўгадзіны ўжо запісалі. Усім прывітанне, першы гікаўскі 56-6 атрымліваецца. Вось вам, калі вы глядзіце, маленькая котачка. Да, усё як заўжды. У нас сёння з намі Мікіта Мелказёраў. Мікіта, прывітаннішкі, як твоя справа? Быццам не бачылись да гэта. Быццам мы не запісалі эксклюзіўную частку для Патрэёна, таму вы можете падпісацца. Мікіта распавядае пра сваю шапку, лысіну і ўсе астатнія рэчы. Это все повязано, так. Все переплетено. У Мікіты яшчэ адсылка на Лейбоніка, бо ён увесь падкаст смоўжа ў руках теребіць. Да, ось, у меня есть такі смоўжак. Вось, дарэчы, альбом 2023 года, самый галоўны для мяне, гэта альбом Лейбоніка. Я хочу вам сказать, что мы же записывали с Башлыкевичем. Наконт того, як там Башлыкевич выступил, и это как бы, бог ему суддя, простое, что у нас нормалёвы контакт з Лейбоніком, і мне сапраўды, мне симпатычна тое, што ён робіць, але я ему сказал шчыра: чувак, мне по твой альбом просто разрывае к хера. Потому что так. Это нібыта, а яшчэ форма, якую ён дал, нібыта все весело, цікава і гэтак далей, а тут ты просто сидишь в цэнтры гэтай Варшавы і пачынаеш тэкст разбіраць, да? І гэта вельмі жудасна, это вельмі адклікаецца во мне, і, жорстка, красиво. Вось трэба будзе сёння пераслухаць. Да, у любым выпадку. У меня падобнае было Вольскі, мне у 22-м, мабыць, ці ў 23-м, я выпускаў альбом «Эмігранты». І я вось чакаў ад гэтага альбома тое ж самае, што я ў выніку атрымаў ад альбома Лейбоніка, таму што вось я не ведаю, чаму мне вось... Ад альбома Вольскага я гэта не атрымаў. Да, я таксама, у мяне не атрымалася. Ну, зноў такі, тыпу, хутчэй за ўсё, і я просто не аўдыторыя, таму што вось неяк там... Я ж магілёўскі хлопец, для мяне вось гурт Глюкі, Нізкіс, без нот, усё вось гэта, я на гэтым стале. А як яны гуляюць? Што? Без нот. Дарэчы, гурт без нот называецца... Называецца без назвы. Просто яго назва, таму што калі яны абіралі назву, яны зразумелі, што яны не ведаюць, дзе знаходзяцца ноты на гітары, а ведаюць толькі акорды. Цікава, што ёсць яшчэ гурт без назвы. Без назвы ёсць, да. Кароч, да ўвогуле вельмі шмат піздатай беларускай музыкі з'явілася. Тыпу, у мяне увесь там 22-23 год прайшоў там 90% у мяне ў плейлісце толькі беларуская музыка і там, мабыць, які-небудзь яшчэ амерыканскі метал умоўны. Слухай, у мяне зараз вельмі шмат з'явілася украінскай музыкі. Ну, тебя заўжды панахільны. Таму што ты ж... Як гэта пісалі, ты ж не беларус, ты ж Лоева. Я з Лоева, так. Потым... А я, дарэчы, не беларус, таму што я з Магілёва. А ў Магілёве, як нам пісалі пад выпускам за абсентам, адны расейцы. Таму... Я з Хабаровска, я беларуска. Вось мы сустрэемся. На нормальном языке разговаривает. Ну. Да, нормалёвай мове. Слушайте, наконт мне вельмі цікавы кейс наконт Лявона Артуровича, які как бы не даў спраўдзіцца нашим чаканням. А гэта правда, што праз постаць гэтага аб'ём гэтага чалавека і маштаб гэтага чалавека, яго всю біяграфію, ты ад яго нешта чакаеш. Мне вельмі цікава, конечно, як тут спрацаваў Чармуха і яго вельмі круты канал Міністэрства культуры, што Саша, нягледзячы на тое, што нібыта мы там уяўляем сябе нейкім там эмігранцкім баблам, Саша стаў спакойна распавёў, што гэта кепска. Лявон Артурович, вся павага, гэта кепска, раз, два, три, 4, 5, я мяркую, таму што вось так. Ну і пасля, дарэчы, ён казаў, да, што тое, што хацеў зрабіць Лявон Артурович, наколькі я разумею, зрабіў на 38 там песен, ці колькі там, то, Лейбонік сапраўды сцісла, акуратненька зрабіў і разумеючы прыблізна Башлыкевіча, што ён такі мяккі, наўрад ці ён хацеў бы нейкі там контр з Лявоном Артуровичем, але калі уяўляць гэта як нейкі там матч версус нехта, то Лейбонік тут перамог, гэта відавочна, гэта просто разгром. Як то кажуць, раз'ебаў. Сапраўды, але
Я працягваю паважаць вельмі Лявона Артуровича. Я яму удзячны і за дзяцінства, і за юнацтва, і за тое, што ён працягвае і дае прыклад. Ну, За насамрэч, тры чалавек, чарапахі, якія мы спявалі пад піва каля падзіка ў 2008 годзе. Да, і чалавек трагічнага лёсу ўсё ж таки трэба азначыць, што ў чалавека прайм яго творчы прайшоў у банах весь час. Ну, ён жывая легенда. У любой іншай адэкватнай краіне паглядзіце на жывых легендаў, як яны жывуць. Яны стадыёны забіраюць, разумееце, а вось Лявон Артурович вось так. Так што дай Бог яму здароўя. Ён добры дзядзька. Не, з гэтага у мяне пытанняў не было. Просто моя гісторыя пра то, што ў мяне просто не зрэзаніравала. Таму што ну, слухай, я чувак, ну у параўнанні там з тым же самым Лявоном Вольскім я даволі малады, мне 30 год. І для мяне ну я сталеў на сучаснай музыкі. І для мяне вось тыпу тое, што робіць Лейбонік, у яго там крыху рэпчыка, крыху двайных рыфмаў, крыху, ну вось тыпу мне больш зразумелы гэты падыход. Я не сталеў там на умоўным там рокі хард-рокі 90-х і вось, ну вось слухай, калі шчыра, я ўвогуле не разумею петлю прыстрасці, петля прыхільнасці. Прыхільнасці па-беларуску. Так, вось яе разбітае сэрца пацана. Вольскага, ну гэта ввогуле не моя музыка. Мне падабаецца дах, мне падабаецца шума. Бляха, дах. Ось. Дах гэта. Я просто калі вы гэта глядзіце, просто зараз убейце дах чорная вода. Дах чорная вода і просто паслухайце, што яны робяць. Я вось у чувакоў рэальна вось як абсент сабе вось просто заслужыў гэта некалькі мільёнаў слухачоў, так же сама павінен заслужыць дах. І я не разумею, яшчэ ёсць ахуеннейшы гурт Ночы. Ночы, так у іх выйшаў просто, я не ведаю, ты чуў ці не, але альбом Ночы гэта вось гэта прыблізна на тым же самым узроўні па раз'ёбу твайго настроя, як альбом Лейбоніка. Я чуў пра Ночы, безумоўна, наш даже чаруху, таму і падпісаны на яго гэты канал, таму да, я чуў пра гэта. Ну, не заўсёды ёсць час, вось то, што ты сказаў, што міма цябе, гэта ўсё ў мяне. Это петля прыхільнасці, абсалютна дзякуючы Чарнуху, калі ён яшчэ быў галоўным рэдактарам Ультра Мьюзік. Ён просто мне даў і сказаў, ну, што ты... У іх быў эксперымент такі, яны людзям, якія зусім міма беларускай музыкі, далі яе паслухаць. Яны мне далі петлю прыстрасці. І я фанарэў таго, наколькі гэта якасна. То бок тут сэнс, ну, мне падаецца сэнс такі, што не ўсё можа ў цябе трапляць, але ты натхняешься апасредавана, па-руску кажучы. То бок ты натхняешься таго, што гэта якасна, таго, як людзі укладваюцца ў сваю творчасць. І гэта насамрэч вельмі здорава. Чілько Самахвалов, ну, просто топ. Это вельмі круто. І як артыст, як ён сябе паводзіць менавіта на канцэртах, мне вельмі падабаецца, я ім вельмі ўдзячны. Ну, то для меня гэта музыка такого авітаміноза. Міжсезонкі, вось я калі разумею, што ўсё херова, трэба слухаць петлю прыстрасці. Хаця я разумею, што можа жыццё становіцца складанне, ці я становлюся больш дарослым, але цяпер я магу слухаць гэта і летам. А вось што датычна, напрыклад, іх першага беларускамоўнага сінгла, і мне падаецца, што гэта была, ну, гэта цёплая пара года нейкая была, я слухаў з вялікім задавальненнем. Ну і РСП, как бы, я, ну, сур'ёзна, я нічога не ведаў пра РСП да таго, як я пачаў рыхтавацца да інтэрв'ю з Харадніцкім. І гэта так у мяне трапіла наконт ну, гумара гэтага, наконт эклектыкі, ўсё змешаць у адным месцы. Мне вельмі спадабалася, і ну і трэба адзначыць, што гэта канцэртная група. Гэта група, якая робіць просто вельмі круты вайб, і на пляцоўках, ну, мне просто афігенна. Таму слухайце беларускую музыку, яна гэтага заслугоўвае. Я б задавальненнем, дарэчы. Дах паслухаю ваш, які вы кажаце. Я табе закіну пасля запісу. Добра, дзякую. Яны просто, я не ведаю, но магчыма, просто я вельмі люблю сінці-поп. Там адзін з самых маіх улюбленейшых гуртоў гэта Дэпеш Мод, і мне вельмі гэта не падобна на Дэпеш Мод, але логіка вельмі падобна, структуры вельмі падобна, падыходам вельмі падобна. Яны час ад часу вельмі эксперыментальная, але пры гэтым ты ходзіш і пасля гэтага напіваеш гэта, ну, там 3 тыдні літаральна. І я да сіх з вялікім задавальненнем слухаю. Слухай, можа трэба просто петлю прыхільнасці просто сесці і паслухаць цалкам. Магчыма. Як у мяне гэта было з Лінкін Паркам, які мне ніколі не падабаўся, але ў апошні час ён у мяне ўвесь час у наушніках. Вось, я такі прям вау.
Не, Лінкін Парк гэта таксама маё сапраўднае каханне. Я быў у першым класе, калі мне брат падараваў касету з Hybrid Theory, і я такі, усё, гэта мая хуйня максімальна. Не, слухай, ну вось пакуль все слухалі вось Лінкін Парк, хто там яшчэ быў? Сам 41? Ага. Blink-182. Все, вось гэта гурты з цифрамі ў назве. Так, Green Day, вось гэта ўсё. Я слухаў тыпу Slipknот, Да, у меня так само было такое. Children of Bodom, ось такое я слухаў. Слухай, Мікіт, а ты ж, ну, типу, ты футбольны аматар. Гэта не таямніца ні для каго. Які рэзкі пераход. Да, ты зараз зразумееш, пра што я. Глядзі, ну, типу, і я, і Вадзім, мы ў большасці у сваім мінулым мы нефармалы. А ты, магчыма, быў тым самым футбольным фанатам, які пасля матчай кашмарыў нефармалаў на Немізе. Не, слухай, все. Маё першае каханне, вось моя першая касета, гэта Prodigy. І как бы, ну, гэта супер класіка. Я вельмі ўдзячны лёсу, што я ў Мінску пабачыў гэтай групы. Таму што на Prodigy я хацеў калісьці ехаць у Санкт-Петербург, але тая туркампанія, ну, яна займалася менавіта канцэртамі, і гэтая туркампанія меня пазнаёміла на мой першы канцэрт Slipknot вазіла ў Фінляндыю. І яны запаролі тады вось гэту паездку ў Санкт-Петербург на Prodigy. Але вельмі хутка Prodigy прыехалі, яшчэ Кейт Флінт быў жывы, ну, відавочна, как бы яны без Кейта Флінта прыехалі. Яны прыехалі ў Мінск-арэну, я не магу сказаць, што гэта быў лепшы канцэрт у маім жыцці, але мне было вельмі важна. Два канцэрта вельмі важны для мяне. Простое, што я рос у Масюкоўшчыне, а канцэрты адбываліся веснянкі на Мінск-арэне. То бок той факт, што я калісьці там 10 гадоў таму слухаў гэта там за кіламетр літаральна вось ад гэтай вялікай пляцоўкі, дзе я зараз гэта чую, гэта было просто вау. Я памятаю, што маё адчуванне ад канцэрта Лінкін Парк, якой быў у Мінску. Я таксама быў. Вы бачыце, якая совесть. Людзі прыязджаюць у Мінск і пасля суіцыды. Вось, пасля гэтага атрымліваецца, што Лінкін Парк мне сапсаваў ўражанне Чарнуха. Тому що Чарлуха, ён как бы, ну, Міністэрства снобства Рэспублікі Беларусь, але я вельмі паважаю Сашу, і Саша все спрабаваў мяне неяк развіваць, але пасля ён зразумеў, што вось мелказёраву трэба, вось, скажем, от Фьюра 333, вось паслухай, гэта вось прыблізна твой накірунак, і сапраўды у мяне патрапіў. Вось маё это мазафака. У меня 2007 год нікуды не сышоў. У меня он просто квітнець у маёй душы, і все нормально. Так вось, Чарнуха сказаў пра Лінкін Парк, пра той канцэрт, он кажа: Мікіта, гэта вельмі кепскі канцэрт. Я кажу, чаму? Таму што басіст зняў майку толькі ў трэцім аддзяленні. Я нічога не зразумеў, але я как бы сам факт чекіна, гэта было вельмі добра. І трэці канцэрт, які я рад, што ён не адбыўся, таму што мне было бы вельмі пасля цяжка, таму што вось у меня зараз ёсць маральная дылема з групай Лімп Бізкіт. Break Stuff, я лічу, што гэта, ну, самая раз'ёбная песня, самая для таго, каб неяк там абудзіцца і быць гатовым да экшна. Але калі я даведаўся, што Фред Дарст калісьці крычаў, што Крым — это Расія, дайте мне пашпарт. Блядь, мне так стало цяжка, што я сабе не дазваляю просто слухаць гэтую музыку. Дык вось, я рады, што Slipknot не даехал на Чижовка-арену. Выбачце меня, все, хто хацеў пабачыць Slipknot на месцы. Для мяне, ну, у той момант, гэта быў 20-й год, калі я не памыляюся, гэта для мяне было нешта, было бы вельмі цяжка. Я разумею, што Колі Тейл з'язджае з глузду, ну, няхай ён сам без нас з'едзе з глузду, і ў дачыненні да Беларусі не зробіць нічога кепскага, і я как бы буду з вялікім задаваленнем працягваць іх слухаць. Таму Лінкін Парк, я хочу сказаць, што вось я ў мінулым годзе неяк таксама і паглядзеў разборы тэкстаў, і паглядзеў агулам гісторыю, і как бы, ну, і я здзівіўся, ну, для мяне гэта здзіўленне, што Лінкін Парк крытыкавалі за тое, што два галоўных іх альбома былі нібыта аднолькавыя. А я шчыра вам хочу сказаць, ну вось Bleed It Out, вось гэты далейшы альбом, я быў бы шчаслівы, калі б яны 4 такіх запісалі. Потому что, ну, мне просто From the Inside, Breaking the Habit, все гэта мне падабаецца. Вось гэта все, вось менавіта, што мне патрэбна. Я слухаю гэта, ну, кожны дзень, літаральна кожны дзень мне падкідвае Spotify, і мне з гэтым вельмі круто. Таму не, футбольным фанатам я не быў, я не ведаю, што слухаюць футбольныя фанаты, далечы, і нефармалов не ганяў. Слухай, у нас у Магілёве футбольныя фанаты былі вялікімі аматарамі рэпера першы клас. Памятаеш такога? Сур'ёзна? Да. Я не ведаю, чаму яны... Ну, яны ж усе такія тыпу правакі былі, шмат з іх былі брытагаловыя, там з кінамі сабе называлі. Ну, пад першы клас падыходзіць. Да. І для іх было вельмі важна. У мяне проста
я вырос у цэнтры горада, і так атрымалася, я навучаўся ў школе, нас было 13 чалавек у класе у якісьці момант, усе былі пацаны, 12 з іх былі ці футбольнымі фанатамі, ці скінхедамі, і адзін я валасаты. Вось, і я з імі, ну, прям з песочніцы быў, і мы неяк размаўлялі з хлопцам, Віцёк, ён такі, ён вельмі моцны аматар Дніпра, ён ганяў на ўсе выезды, ён асабіста быў знаёмы з гэтымі рэчка падабаецца? З гульцамі і ўсё такое. Вось, і ён казаў, што тыпу там галоўнае, што тыпу ён немец. Вось, гэта для іх так, таму што вось мы сябе правымі лічым, а вось ён немец, і он пра гэта чытае, пра сваё нямецкае жыццё. Вось, і я такі, ну, тыпу, гэта ж літаральна не тое. Вось зусім не тое. Таму што у нас, як па мне, заўжды былі нашыя скінхеды, ну, тыпу, скінхеды, яны максімальна палітызаваныя сталі ў якісьці момант. Вось, а беларускія скінхеды такімі не былі. Яны просто фізічна, мне здаецца, не адуплялі ніколі сітуацыю ні ў краіне, нічога такое. Вось, яны просто хадзілі, чапляліся да якіхсьці незнаёмых, прычым звычайна падлеткаў, якія, тыпу, нічога ім адказаць не маглі. Чё, Марі? Ну, вот уся гэта. Не, насамрэч людзі вельмі розныя, я не ведаю. Да, я зовсім не кажу. Вось я кажу про тых, які ведаю. Сэнс у тым, што частка футбольных фанатаў зараз ваюе ва ўкраіне. Так. І как бы, ну, то бок пра палітыку людзі штосьці разумеюць. То бок, безумоўна, я не падтрымліваю нічога, вось 1488, усе гэтыя тэмы, але, ну, просто адзначым, што людзі суперрозныя. І датычна вашага футбольнага Дніпра, я ж 9 гадоў пра футбол пісаў, да, такого нібыта ў Беларусі не было, то кіраваў ім калісь такой Валерій Стрельцов. Или Эдуард Валерьевич Стрельцов. Короче, у него был сенс вельмі простым. Ён, калі запрашаў маладого футболиста подписывать контракт, ён яго пужаў атмасферой, потому что у его сзади в кабинете был иконостас. И вот ты уявляешь, ззаду иконостас, сядзіць нейкі дзядзька вот так вот за столом и кажа подписывай. Вось, футболисты так реагавалі. А яшчэ там даігрываў вельмі цікавы беларускі футболист Владимир Шунейко. Ён большасць сваёй кар'еры правёў у самарскіх крыльях Саветаў, гуляў за зборную Беларусі, то бок гэта вялікі футболист, які там дастаткова зарабіў. І вось ён даігрываў у Дняпры, так дагульваў, ну, скончыў ён сваю кар'еру у Дняпры, і Днепр паляцеў, тады яшчэ бабкі былі ў беларускім футболе, паехаў на зборы ў Турцыю. І вось яны едуць, лятуць назад, і Вова Шунейко кажа: слухайте, а скажите мне какие-нибудь ангельские слова. Я кажу: Вова, что ты съебал? Ну, куда ты, что ты собакойся? А Вова подпил пиво, каже: ну дайте, ну лететь долго, там было 2 гадзіны до Мінску. Ну ему сказали, ну, в выніку Вова стал там на месте першего номера бортпроводницы и сказал: я для вас, я собрал из вас словы, и я придумал для вас верш. И вось картина, что в салон, ну, то бок это Боинг, за 189 месяцев, и Вова такой: could you give to be, please, to be, please, to be, please, could you give to be, please, to be, please. Ну, ось такая вот история, короче. Это мои ассоциации с белорусским футболом и музыкой, до речі, так само. Вот, і кампанія, ось я вам хотів розповісти про кампанію, яка, про те, як я споживаю музику. Для мене музика – це все ж таки про некое натхнення. І эта кампанія в 15-16 году, она завезла меня на Slipknot, мы вельмі цікаво ехали, Беларусь, Рига, Эстонія, Сталіна, мы на пароме поехали у Хельсінкі, было вельмі здорово. І гэта быў тур, то бок з усёй сцэны Slipknota, то бок гэта была цяжкая сцэна, ну, вельмі інжынеры там папрацавалі, яны бегалі там, у выніку прыблізна на палове канцэрта клоуну стало, ну, уже не цікава гуляць, ён пашоў на трыбуны там на нас глядзець. Гэта было вау, і я здзівіўся ад таго, што гэта можа быць настолькі якасна. Ну і для мяне агулам група Slipknot гэта пра тое, што ідуць годы, але ты знаходзішся ў такой сістэме прафесійнай, у такім рынку, дзе ты павінен быць у парадку. І, ну, я сур'ёзна, гэта, магчыма, ну, моя закаханасць у Slipknot, но але тое, што я чую у слухаўках сваіх, і тое, што я чую на канцэрце, як гэта выконвае Корі Тэйлар, ну, для мяне гэта сапраўды гісторыя пра прафесіяналізм. Вось меня музыка натхняе праз гэта. І па ступені ўздзеяння на цябе, асабліва калі ты знаходзішся на вялікай пляцоўцы, мне падаецца, што гэта важнейшае з мастацтва. То бок Ленін казаў там пра кіно, но мы ведаем, што Ленін крып, таму как бы сэнс менавіта вось у музыцы. Пікавыя моманты нейкай экзальтацыі, не ведаю, да, нешта экзістэнцыяльнае я адчуваю на канцэртах, сапраўды, калі ты там, ну, я з гадамі зразумеў, што галоўны на канцэрце, таму што гэта легітымная магчымасць праараць песні, якія ты любіш.
крышечку з ну то бок мне вельмі было смешна паглядзець на сябе, калі б мяне не ведаю выдзелілі з нейкага там вакуума і просто паслухаць, як я там спяваю свой плот. Гэта, конечно, жудасна, да. Таму вось такая гісторыя. І яны працягваюць вельмі якасна гэта рабіць, і меня натхняе. І ведаеце, што у гэтым дачыненні меня таксама вельмі ўразіў Джонатан Дэвіс из Корна. Уже тут у Польши я сходил. Ну, по-перше, ну, здорово жить у городе, где ты можешь просто пройстись 30 хвилин и опинуться на концерте сусветно вядомой группы. Не ведаю, мы живем у Вильне. Дядька, до нас приезжали Рамштайн, блядь. Сори, к вам приезжали Рамштайн, и гэта вельмі круто. Imagine Dragons. Imagine Да, Dragons. что гэта, ну, литовцы молодцы, потому что вось яны так, ну, в систему как бы сусветных координат уваходзяць, и гэта здорово. Гэта так само гэта подтверждение того, что вы Не, тут ці што, калі цивилизованный свет. Калі гэта прогучала як дызрэспект Літве, не кропелькі. Мы типу Хлопцы, Я просто это видавчика. вам потребно аккуратно про Литву. Так, Вот, у вас как бы там с литвинизмом еще не разобрались. Так вот, вельмі круто, когда ты можешь прийти, и меня вразил Джонатан Дэвис, простое, что я не ведал, что, ну, я не настолько фанат, как там вылучать, ну, там, я разумею, что все сидели на наркотиках, после перестали, бла-бла-бла. Окей, я доведался не так давно. Думаю, чему мне так подобается Корн? Ну, потому что лиричный герой весь час покутывает. Ну, все его кепско, у него некая внутренняя борьба, то это вельмі мэчится со мной. Так вот, у Джонатана Дэвиса проблемы с дыханием, и кожную песню он сканчивал тем, что он дыхал в этом... ён дыхаў у нейкай, ну, то бок, штуковину кіслародную нейкую браў. Да, інгалятор нейкі. Піў вадзічку, і, сука, і ён выдаваў тое, што вот эти свае ноты, ён выдаваў все гэта так же, як і на касеце ў маім дзяцінстве. І гэта супер, гэта таксама пра прафесіяналізм. Джонатан Дэвіс лічыцца вельмі прафесійным вакалістам, таму што, ну, тыпу, калі ты ведаеш, што існуюць экстрэмальныя тэхнікі вакалу, ёсць бяспечныя, ёсць небяспечныя. Усе настаўнікі вакалу кажуць, што яго максімальна ўсё зроблена бяспечна, і пры гэтым, тыпу, вось, як ён пачаў і як ён спявае зараз, ён за ўвесь гэты час не страціў ніводнай адсоткі свайго голасу. Ну, это вельмі круто, насамрэч. Вось гэта гісторыі, якія натхняюць. То бок, ну, я не збіраюся становіцца другім Джонатаном Дэвісам і пець там нейкую беларускую мазафаку, хаця, магчыма, гэта камусьці і патрэбна. Але, ну, то бок, маё стаўленне да маёй прафесіі, да таго, што я раблю, я таксама разумею, што ўсё павінна быць арганізавана, ўсё павінна быць якасна і ўсё павінна быць здорава. Таму вось такім чынам я натхняюся аб музыку, я такім чынам натхняюся аб, не ведаю, якасны серыял, якасна выкананы серыял, ну, я агулам про все, что я споживаю, весь контент, які я споживаю. І мне падаецца, што гэта вельмі круты механізм натхнення, што ты яго шукаеш в нейкіх апасрэдных рэчах, але, ну, прафесіяналізм і каханне да таго, што ты робіш, гэта ў выніку, ну, вельмі круто. Мне вельмі падобная гісторыя, вось як ты шукаеш гэту ў музыцы, я шукаю гэта ў кнігах. У мяне так атрымалася, што, ну, даволі стандартная гісторыя, мяне запіхівалі на дачу на 3 месяцы, і там нехер было рабіць, я пачаў там чытаць спачатку, там бібліятэка піянераў у мяне была, Дзеніскія расказы, вось усё гэта. А як сказал акцент, літаратурны кружок, да? Так. Короче, вот мне цікаво, люди, які датычны да літаратурнага кружка, вот глядзіце, па-беларуску лецішча гэта дача. А ось зімой яна што, таксама лецішча? Зімішча. Зімішча. Вось такой быў інтэрактыўна. Ну і што, закрывалі сябе? Вось, і я з задавальненнем пачаў чытаць, потым у маім жыцці з'явілася вельмі шмат навуковай фантастыкі, фэнтэзі і гэтак далей. І я зараз, я з вялікім... Я вось учора так атрымалася, я пабачыўся учора за Алінай Нагорнай, якая мова 404 напісала. Мы сидзелі на рэве і з ёй 1,5 гадзіны просто размаўлялі пра кнігі. Вось. Я, дарэчы, у падкаст заклікаў. Я спадзяюся, што я знойдзецца час, і мы з ёй паразмаўляем нармальна за тое, што можна пачытаць. Вось, і для мяне, калі з'яўляецца вось некая такая рэч, вось там, напрыклад, там некалькі гадоў таму я для сябе адкрыў Кена Фоллета, і я з задавальненнем прачытаў усё, што было ў Кена Фоллета, асабліва Век гігантаў, стагоддзі гігантаў атрымліваецца. Вось, і мяне гэта максімальна натхняе, таму што я вось праз тое, што я чытаю, у мяне ўзнікае, вось у мяне з'яўляюцца вось гэта вар'яцкія думкі пра эсэ і так далее. Вось я там мяне нешта ў лавэйшчыну панесло, я пачаў чытаць Біблію сатаны, з'явілася наша відэа-эсэ пра тое, што Ціхановская сатаністка. Вось. Короче. А ты ведаеш, я не, хутчэй за ўсё ты не глядзеў наше эсэ пра сатаніну, таму што яго ніхто не паглядзеў. Так атрымалася. Вось, мы прыйшлі да выводу, што ты таксама сатаніст. Ты вельмі добра прарэкламаваў. Мы прыйшлі да таго, што ты таксама сатаніст. І Шрайбан яшчэ.
Он не шраль, зразумела даўно. Да. А культ гэта ўзначальвае чалы. Гэта зразумела, мне падаецца. Слухай, дарэчы, цікавы момант, чым цікава яшчэ можа быць, агулам беларуская движуха і беларуская культура. Тое, што з людзьмі, якія даюць табе гэтае, не абавязкова натхненне, як вось механізм, які мы з тобой папярэдне апісваем, напрыклад, захапленне, да, то бок я сябе вельмі добра адчуваю пасля канцэртаў, напрыклад, разбітае сэрца пасанаці, там тоже петлі прыхільнасці. І Наві Бэнд таксама. А ў Наві Бэнд ведаеце, які момант, які вось мяне пужае кожны раз. Ксюша Жук, яна спявае, але ў яе ёсць звычка, яна разглядае зал. Яна пасля канцэрту можа зноў ставіць лайк. Блін, такі разумныя тэхнікі. Як ты жаль, што гэтага не будзе на відэо. Да. І яна пасля канцэрта можа да сябе падысці і сказаць: а чаго тую песню не падпяваў? Мікітка, скажы мне, калі ласка. Як настаўніца. У Наві Бэнд, дарэчы, у гэтым годзе 10 гадоў ужо. 10 гадоў Наві Бэнду. І гэта людзі, вось, дарэчы, на канцэртах можна вочы свеціць. Як секьюрыці. Да. І сэнс у тым, што, гэта вельмі круто, што людзі працягваюць, па-першае, што і мне вельмі падабаецца іх прафесійнае стаўленне да сябе, і гэта вельмі круто. Але сэнс, пра што я кажу, што у нас няма настолькі вертыкальнай пазнавальнасці, якая забяспечвае некаторым зоркам недасяжнасць, праз аб'ёмы, напрыклад, гэта праз бяспеку. Усе нашы зоркі, так бы мовіць, хаця у нас не існуе развітага інстытута зорнасці, хаця быў бы сэнс, таму што мне падаецца, што гэта стварае проста рол-модэлі. І вельмі крута, калі гэта рол-модэл, гэта сапраўды беларус. Праз гэта, я лічу, што ёсць дадатковая адказнасць у нашых паспяховых бізнесоўцаў, Мікада і гэтак далей. Без усялякага ціску на пацаноў. Дык круто, што ты з гэтымі людзьмі пасля канцэрту можаш проста пастаяць і абмеркаваць гэта ўсё. То бок, як ты распавядаеш, што ты там прачытаў кніжку і ты з яе аўтаркай можаш мець нейкую канверсацыю, і гэта вельмі прыкольна. Мне вельмі заўсёды цікава сустракацца, не ведаю, з Сашам Філіпенкам, які там, чыі кніжкі мне вельмі падабаюцца, і сцісласці, вось гэта кампрэс, які ён робіць са словаў, заўсёды мяне ўражвае, і гэта насамрэч здорава. Аднойчы я даведаўся, што у нас перакладчыцай Гарры Поттера на беларускую мову адзін нейл-майстар. Вось мы хадзілі на нагаточкі да аднаго чалавека. Дарэчы, вельмі крутыя пераклады, і вельмі шкада, што іх там толькі 3. Да, ёсць такое. Чаго б гэта магло быць? Яшчэ існавалі такія пацаны, якія пераклалі Гарры Поттера на беларускую лацінку, але пра гэта нельзя казаць. Ні ў коім разе. Можа, пасля падкасту. Ведаеце, там суды, ўсё такое. Вось. Хачу крыху павернуцца да футбола. Ты просто калі распавядаеш пра футбол, ты гэта максімальна цікава робіш. Адчуваецца, што вось ёсць у тваім жыцці гэта. Глядзі, я такі чалавек, мне вось у дзяцінстве не было цікава гуляць у футбол. У Квадрат было цікава гуляць у футбол, не. І чырвоная стужка праз наш падкаст цягнецца даволі шмат часу, таму што ў мяне праблемы са спажываннем контента на дадзены момант, я не магу гуляць у гульні, мне не цікава. Я не гляджу серыялы, я працягваю чытаць кнігі, але вось большасць усяго контента, якая праходзіць, яна ідзе... Контентны імпатэнт. Так, вось гэта такая імпатэнцыя. І калі з'явілася думка цябе паклікаць, я вырашыў, што я абавязкова ў цябе спытаю. А вось калі імпатэнцыя, ўсё такое, мабыць, было б каштоўна паспрабаваць паглядзець які-небудзь спорт. Як увогуле кайфануць ад спорта, калі ты ў ім літаральна ніхера не разумееш? Я думаю, што гэта не пра спорт. То бок, котка, офігеть. Мне падабаецца, што мы на 4 робім гэты падкаст. Гэта таксама, мне падаецца, што гэта крышачку алюзію на Коленьку, на тое, што яго быў белы шпіц. Как он? White Highland или West Highland? West Highland, бачыце, ўсё гэта ведаю. Гэта пломбір. У меня только слімак застаўся. Карацей, мне падаецца, што сэнс зараз будзе пафасны кавалак. Любы спорт, для адэкватнага свету гэта вайна мінус смерць.
Ну, то бок гэта сапраўды спаборніцтва там наша не наша самае простае сродак там самаідэнтыфікацыі. Калі вам гэта не патрэбна, мне падаецца, што субкультурна створана настолькі шмат плыняў вакол спорта. Гэта асабліва, ну, то бок для мяне, напрыклад, зараз спорт гэта магчымасць эскапізму нейк. Ну, то бок калі я максімальна заёбываюся з гэтага беларускага света ад сваёй рэчаіснасці, то я просто ныраю у культуру, ну, то бок гэта частка культуры Амерыкі. Напрыклад, я гляджу NBA, я гляджу баскетбол. Гэта вельмі крутая штука, і, па-перше, гэта бізнес. То бок сразу зразумела, што яны вакол... Трэба пазнаёміцца ў гэтым плане. Мне здаецца, вы просто у Мегазорда збярэцеся і пиздец. Потому что Олег можа распавядаць, вось літаральна, там 4 гадзіны он можа распавядаць про баскетбол. І ён такі вар'ят, што он там, я учора паглядзеў запіс гульні 79-го года, і там вось такі чувак, вось у яго там якісьці там вар'яцкі бросок, гэта просто легенда, вось усё гэтае. Ну, глядзіце, я про тое, што, ну, я не магу сказаць, што мне настолькі цікав сам спорт. Але індустрыя і ўжо нават у нашым дзяцінстве, яна настолькі развілася субкультурна, што гэта было цікава. Ну, па-першае, как бы, ну, для мяне гэта вельмі прыемная ностальгія. Я памятаю, як мой дзед, царство ему небеснае, як ён мне на Жданах набываў першую майку Бекхэма. Да, то бок гэта мерча, як мінімум. Яна заўсёды яскравая, яна заўсёды цікавая. Зараз гэта развілася да, ну, просто унікальнай нейкай культуры, калі ёсць вельмі шмат крамаў, дзе, я не ведаю, памятаеце фільм «Таксі», да? Так. Эмильен, как его звали, этого героя? Самир Насыри, которого гулял. Я не памятаю. Или он Эмильен и был? Ну, красивее, сам гэта кіроўца. Эмильен гэта полицейский. Да, вось ён у адной з частак просто у майцы Зідана, 10-й нумар, гэта футболка 98-го года, яна культавая. Яна сапраўды вельмі цікавая, і гэта ўжо, відаш, гэта стык спорта і нейкага фэшна. Я зараз разумею, што там у футбольных клубаў бываюць калабарацыі з моднымі дамамі. І гэта проста цікава за гэтым назіраць. Я не ведаю, напрыклад, футбольны клуб Венецыя, ён як футбол не вельмі. Але кампэйны, якія яны робяць, фоткі, як гэта выглядае, гэта вельмі здорава. То бок мне падабаецца, напрыклад, вось гэты бок пра тое, як гэтыя людзі выглядаюць. У баскетболе, напрыклад, тым же, я не магу сказаць, што я буду глядзець футбол 79-го года, але тое, як яны заходзяць у распранальню на стадыён, і як іх фоткаюць, і якія лукі яны выбіраюць. І, напрыклад, я зараз падпісан, праз Інстаграм я падпісан на дахалерышчу просто розных чатаў, там, дзе разбіраюць просто іх аўтфіты. Гэта таксама частка. Плюс NBA гэта как бы гісторыя пра красоўкі. У меня была абцэсія калісьці на красоўкі, і гэта таксама свой асобны свет. Это таксама больш пра нейкі там фэшн, пра нешта такое. Ну, і гэта традыцыі. То бок Амерыка гэта, напрыклад, студэнцкі спорт. Гэта тое, як яны фармуюць нейкую там ідэнтычнасць усяго рэгіёна. Мне таксама вельмі хацелася, калі б гэта не было зашкварам у Мінску, там ганяць па свеце, я не ведаю, з заплечнікам там мінскага Дынама. Але гэта зашквар сраны, таму я бы сабе гэтага не дазваляю. Я зусім не ў кантэксце, чаму гэта зашквар? Ну, тому што гэта лукашэнкаўская каманда. Я зусім не выкупаю. Ну, треба зразумела, што весь спорт это у нас, ну, вось ён зараз такі. Я не магу... Я гуляў футбол, мне падабаецца футбол, но я разумею, што мне падабаецца сама тусоўка, то бок не будзе так... Ну, то бок я вам скажу шчыра, я не паглядзеў цалкам ніводнага футбольнага матча з фіналу чэмпіяната свету апошняга. Гэта гады 1,5 ўжо прайшло. Ну, таму што ну, да халерышы часу, у меня ўжо не трымаецца так увага. Але футбол робіць столькі контента зараз, да, то бок іх піар-службы, што я спажываю праз тиктокі яго і праз рылсы. Ну, то бок вынік матча паглядзець, агляд паглядзець, гэта все цалкам нармалёва. Гэта нема так, ну, тут зараз галоўны спорт для мяне гэта безумоўна NBA. З яго культурай, з яго гісторыяй, з яго павагай да гэтай гісторыі, з яго павагай, я не ведаю, да гарадоў, якія яны паказваюць, таму што ў трансляцыях паказваюць самі гарады, як гэта выглядае. З павагай, да, я не ведаю, то бок сацыяльную павестку вельмі моцна прасоўвае NBA, то бок іх бываюць там месяц жаночай салідарнасці, там Black History, пра выбары таксама, пра нейкую сацыяльную адказнасць, таму гэта вельмі цікава. Ну, а калі жыўцом гэта глядзець, то бок я зараз такой. Все сучасныя стадыёны футбольныя больш-менш падобныя. Тут фудкорт, тут пасядзець, тут паглядзець, і как бы шчыра дома можа быць лепей.
простое, что у тебе паўторы, простое, что у тебе все максимально близко, максимально хутка, і якасць здымак просто офігенная. Таму праз гэта я люблю хадзіць на мінорныя лігі. Там, ну, то бок, калі такія ж топорікі, як я, гуляюць, сел в телефончик спокойно, поглядел, как фанаты себе поводят, сосиску съел, гол, все нормально. Там ось некая такая ось история. Ну, не, такое драться мне не обовязково. Цікаво тое, што, ну, я ж з невялічкага горада, і у нас былі футбольныя фанаты. Але самае цікавае, што гэтыя футбольныя фанаты, гэта амаль што выключна дзяўчыны. Сур'ёзна? Так, і яны усе, я не ведаю, як это, хварэлі, болевали. Заўзелі за Арсенал. Вось, да, я не ведаю чаму. Мне гэта заўжды здзіўляла, таму што Арсенал. Усе лондонскі или дзяржынскі? Лондонскі. Ну, все зразумела, потому што лондонскі Арсенал вельмі доўга гуляў беларус Александр Хлеб. Вось, таму я думаю, што гэта гісторыя менавіта пра гэта. Ну, слухай, мне падаецца, што там яны нават не ведалі, хто там гуляў. Бо я памятаю, калі быў чэмпіянат свету 2012 года, я нават глядзеў адзін матч, Европы. Ой, ці Европы. Адрозніваюцца чымсьці. Да, яны адрозніваюцца. У гэтым годзе будзе чэмпіянат Европы. Ну вось, і мы спыталі, за каго яны там будуць заўзець. Так, яны сказалі нам за Арсенал. Мы такія, так а там же, ну, тыпу, краіны гуляюць. Вось, я нават памятаю, што я глядзеў нейкі матч Італіі з кімсьці, дзе яшчэ гуляў Джиджи Буфон і Маріо Балатэлі. Вось, я іх нават памятаю. Не, так ты разумееш, вось тут гісторыя якая? Вось для мяне, напрыклад. Я разумею, што Джиджи Буфон гэта вельмі круты футбаліст, у яго ёсць статыстыка, да? Але мне цікавей, што Джиджи Буфон дагуляў да 43 гадоў, калі я не памыляюся, і кар'еру ён скончыў прыгожа. Ён паехаў гуляць у ніжэйшую лігу за амаль родную сваю каманду, першую каманду, якую ён распачынаў. Мне цікава глядзець, ну, то бок, тут же гісторыя пра людзей. Мы не памятаю, якім кавалку. У гэтым ужо той, які быў для Патрыёна, мы размаўлялі, што тут галоўная гісторыя людзей. І мне вось біяграфія Буфона, які ўжо будучы футбалістам ездзіў заўзець за каманду там роднага гарадка, яшчэ і удзельнічаў у нейкіх там стычках з фанатамі. Вось мне гэта цікава. Тое, што чалавек, як чалавек рос, як он сябе кепска паводзіў, як непрафесійна ставіўся да ўсяго, а вырас у выніку аднаго з неверагоднейшых футбалістаў, гэта крута. Гэта, ведаеце, гэта таксама гісторыя чалавечай. Маріо Балатэлі гэта так, як, ну, гэта гісторыя пра тое, як не трэба рабіць. Чалавек прасаў неверагодны талент. Ну, Маріо Балатэлі, как бы, я не ведаю, гэта пра інтэлект, гэта пра што? Гэта чалавек, які забіваў у фінале чэмпіяната Европы, і то бок гэта спартовец вышэйшага класа. Але ён да гэтага часу лічыць, што гэта смешна, калі ты ў распранальні зажигаеш петарду і кідаеш яе ў партнёра. Вось такія ў яго прыколы. І как бы, ну, ты глядзіш на гэтую гісторыю, і ты такі, блин. Пры гэтым хапае вельмі крутых кейсаў, я не ведаю, у Польшчы, зразумела, у іх там Роберт Левандоўскі, але ты глядзіш, што гэта чалавек з інтэлектам. То бок ён гуляе зараз у Каталоніі, і ён лічыць для сябе неабходна вывучыць і іспанскі, і разбірацца ў тым, што ёсць дыялекты, напрыклад, каталанскага. І з максімальнай павагай. Чалавек год адгуляў там, ён дае ўжо каментары па-іспанску. Гэта вельмі крута. Ты разумееш, як чалавек, напрыклад, ну, я памятаю легенды пра беларускіх футбалістаў, якія гулялі на самым высокім узроўні, напрыклад, Батэ. І людзі ў выніку пасля кар'еры у іх заставаўся толькі піўной ларёк вялікі, разумееце, да? Гэта пра тое, пра інвестыцыі сваіх грошаў, пра тое, што фінансавай граматнасці не было никакой. Яны слівалі іх на, не ведаю, да Зарі был такой клуб, яны слівалі іх у казино, шмат у каго былі праблемы з гульнёй. А вось табе прыклад сапраўды вялікага, я разумею, што это розныя бабкі, але вось табе Роберт Левандоўскі. Да халершчы бізнесу, да халершчы інвестыцыяў, максімальна прафесійна стаўленне да сябе і павага да ўсіх вакол. Таму што мне падаецца, што веданне мовы рэгіёна, у якім ты зараз жывеш, гэта не толькі прафілактыка Альцгеймера, простое, што мазгі працуюць, але гэта таксама і момант нейкай павагі. Таму вось нейкая такая гісторыя. І для мяне гэта вельмі важная гісторыя, таму што я працаваў у беларускім футболе тады, калі у нас з эканомікай все было нармалёва. Ну, то бок у нас там валили это русские деньги, калий выкапывали, все было нібыта нармалёва. І ў беларускім футболе былі заробкі 10-15 тысяч доляраў у месяц. Беларускі футбол, які, дзякуй Богу, Батэ кудысьці выходзіў, прадстаўляў краіну. Гэта можна зразумець, адкуда такія бабкі. Чаму футбаліст, моя любимая гісторыя, Гранит Мікашевічі,
які гуляў в Лунінце, у іх там быў футбаліст Дзёні са Щекай, і казалі, што ён атрымаў $10 000 в Лунінце. Каманда, якая заняла па ітогам чэмпіяната 8-е месца ў чэмпіянаце Беларусі. Ну, гэта цалкам неадэкватна. Чэмпіянат Беларусі для мяне проста гучыць як анал сатаны. Зараз гэта насамрэч так і ёсць. Гэта вот это не філіал, гэта франшыза анала сатаны, вось прыблізна она адкрылася ў нас тут. У Лунінце, дарэчы, быў вельмі цікавы трохкутнік, у іх быў стадыён, летняя эстрада і могілкі. Вось прыблізна так яны і жылі. Так вось, я ўзгадываю гісторыю про то, як наши футбалісты не ўмелі упарадковваць неяк свае бабкі, і вось ён забыў, напрыклад, пашпарт. Ему было нармалёва даць $800, каб чалавек на таксі з'ездзіў, забраў гэты пашпарт. Ну вось пашпарт пакатаўся за $800. Ці чалавеку было нармалёва набыць сабе верту. І яго запытвалі: а навошта ты набываеш сабе верту, скажы, калі ласка. Ён кажа: ну я же футбаліст расійскай прэм'ер-лігі, я павінен адпавядаць. Ну, как бы вось такія вось крыху гістарычнага кантэксту, калі вы не разумееце, што такое верту. Былі яны да сіх існуюць. Кароче, яны раней былі вельмі папулярныя. Гэта тэлефоны, якія рабілі з плаціны, з брыльянтамі. Іх да сіх робяць. Да, і магчыма да сіх робяць. Немагчыма іх да сіх робяць. Да, як яны сабе майкі вазілі там, ну, прынцыпова было, каб гэта было Dolce & Gabbana за €250. Ну, как бы... Это такая бессматчына. Ну так, да. Ну, безгустоўшчына, да, гэта абсолютно безгустоўшчына, але вось я ў гэтым працаваў. Таму я ж табе кажу, што сусветны футбол гэта крутыя характары, да, гэта крутыя нейкія гісторыі. Гэта людзі, гэта гісторыя про то, як людзі сябе там пераадолевалі. На жаль, беларускі футбол не заўсёды іх дае. Ну, апошнім часам не дае. Мне падаецца, што вось твой неймінг пра анал сатаны гэта абсалютна слушна. Так. Абсалютна слушна. Глядзі, быў якісьці момант, калі вельмі там выбухнула умоўная Dota 2, Ліга Легенд і гэтак далей. Розныя спартыўныя сродкі масавай інфармацыі, яны пачалі зусім крышачку пісаць пра кіберспорт. Ты просто вось гэта было прыблізна ў той момант, мне здаецца, ты яшчэ не паспеў сайсці в онлайнер, ты яшчэ на той момант, як мне здаецца, ты павінен быў працаваць у трыбуне. Ці хутчэй за ўсё, як я зразумеў, ты ўвогуле не гуляеш у гульні, і табе гэта не зусім цікава на дадзены момант. Мне сапраўды не вельмі цікава. Я памятаю, што калі я яшчэ дапрацоўваў на трыбуне, мы рабілі два тэкста пра World of Tanks. Вось пра гэта я памятаю, што мы рабілі. Просто нам быў цікавы фенамен у кантэксце таксама сараўнавальнай гульні. Да, кіберспорту. Ну і просто ну і беларускі постах, гэта таксама гэта заўсёды цікава. Слухайте, напэўна, я настолькі быў зацікаўлены ў футболе, і как бы магчыма гэта была нейкая гістэрыка, простое, што я разумеў, што я вельмі адданы гэтаму працэсу, але вельмі неталенавіты чалавек, якому таксама бракуе нейкай там, не ведаю, смеласці ці нахабнасці, і ў выніку я дзякую лёсу, што ну не сунуўся я туды сапраўды, што я пашоў атрымаць вышэйшую адукацыю, што я полюбіў чытаць кніжкі і гэтак далей, і што у меня не было, ведаеце, гэтага дуалізма, што ты адной нагой нібыта ў прафесійным футболе, другой ты нібыта ў рэальным жыцці, ну і шмат маіх сяброў, які скончылі нібыта прафесійна гуляць у 23 гады, сябе ў жыцці не знайшлі. І гэта насамрэч проста драматычна. Мне вельмі падабаўся футбол, ведаеце, на ўзроўні, што ў меня там быў такі журнал World Soccer і 2 по 45. І мы до школы па суботах мы ездзілі на кніжную ярмарку, якая праходзіла на Даумана 6, гэта такі манеж Дынама. Яны раскладывалі там з гэтай свае кніжкі, і вось там я набываў гэтых два журнала, два часопіса, 2 по 45 і World Soccer. World Soccer быў гэта міжнародная франшыза, а 2 по 45 расійскі. Ну і вёрстка адрознівалася. World Soccer давал стыль сапраўды. Я памятаю, што ў іх пасярэдзінкі былі постэры, і ты мог вырезаць акуратна вось сабе гэтых футбалістаў. І яны іх зрабілі настолькі слушна, тому яны былі прыблізна ў адных позах. І ў выніку у меня на сценке была прыгожая такая галерэя, прыблізна адных па стылю фотак, і я цікавіўся гэтым самім вайбе, гэта субкультуры, да, якія формы выходзяць, якіх там вырабнікоў і гэтак далей. І я думаю, што працяг, ну, кіберспартыўны працяг, тое, што я цікавіўся фіфой, гэта была вось тая футбольная абсесія. Футбол-менеджер яшчэ я таксама гуляў максімальна. І гэта вось мой кіберспартыўны максімальны ўзровень. Вось да гэтага часу я памятаю, што адмысловая гульня Евро 2004 была самай цяжкай і самай какой-то дубовай. І я не мог у ёй ніяк паказваць вынік. Да, FIFA, вось я, дарэчы, я ўзгадываю, я думаю, во што я гуляў у дзяцінстве. Я гуляў FIFA, як дастаць соседа,
і Войс Армагеддон. Вось, как бы, да. Вось, гэта мой геймерскі топ, і гэта прайшло міма меня. І напэўна, вось праз тое, што быў футбол, напэўна, праз тое, што у нас быў вельмі строгі дырэктар ў школе. У нас было 2 будынка ў 51-й школе, гэта зараз 29-я гімназія горада Мінска, і там быў стары будынак і новы. Вось то, калі старэйшая школа пры новым будынку, старэйшая, і вось у старэйшай знаходзіцца камп'ютарны клуб. Ну і дырэктар просто хадзіў як на рыбалку ці на паляванне, даставаў тут дзяцей з гэтага камп'ютарнага клуба, і зразумела там рэпрэсіі, гэтак далей. То бок, ну, как-то мне гэта было нецікава. Я не магу сказаць, што Кантра, якая частка, вельмі важная частка масавай культуры ўсяго света, што яна там з нейкіх, не ведаю, пацыфісцкіх пачуццяў яна мне не зайшла. Да у меня просто не атрымлівалася. Магчыма, калі б мяне посадили там хлопцы, да, і у меня атрымалася на клавішах нешта показаць адразу, ну, магчыма, я бы і ўліўся нейкім чынам. А так, я памятаю, што такое дзень народзінаў у нас падлеткаў у Мінску, да, то бок мы збіраемся, мы ядзім, пасля мы і едзем идём на 3 гадзіны ў камп'ютарны клуб, пасля мы зноў там нібыта, калі ўжо все нібыта смелыя, там уже можна і піва папіць, да, калі ўжо такі ўзровень. Але я памятаю, што яны садзіліся, гулялі па сетцы, яны гулялі ў Кантру, а мне давалі спокойно запускалі шифу, і я кайфаваўся, мне было цікава, я быў у нейкім сваім мікракосме. Ну, да, 4-ю трэба гульню адзначыць, гэта, конечно, змейка на Nokia. О, слухай, раз ты гэта закрануў, просто, які твой першы телефон быў? Siemens M55. Ну, то бок, гэта ўжо быў крутой телефон, ён быў каляровы, і там была магчымасць, там приблизно 8 рингтонов можна было заліць. Я памятаю, што у мяне на маце стаяў гэты рингтон Кот Матроскін, я все чаще замечаю, што мне как будто кто-то. І вось ты, калі застаўся на нейкім флэце, у цябе гэты пахмелле нейкае, да? Дарэчы, у палякаў пахмелле гэта кац. По-польску. Так что это Максим так само. Максим пахмелье. И я разумею, что у тебя просто развивается вся простора гэтым Котом Матроскиным, потому что мать тебе шукае. Вось, это был, да, Siemens M55, и там была гульня так само спортовая з BMX. Ты мог робіць нейкія фішки на ровары. Gravity Fight. Gravity Falls. Gravity Fight. Gravity Falls классный сериал, да, мне вельмі сподобался. Так, Gravity Falls разъёб. Я все чекаю, пакуль я яго забуду і наново переглядзець. Да, ці што кавярня ж агучыла Gravity Falls, вось максімальна. Дарэчы, у кавярні учора ці пазаўчора заблакавалі тэлеграм-канал, падпішыцеся на іх твиттер. Хлопцы робяць вельмі пиздатую справу, як па мне. Вось. Это даволі цікавы досвед, таму што у мяне вось атрымліваецца было роўна наадварот. Вось для мяне вось камп'ютарныя клубы, Кантра. Ну я не быў ніколі аматарам Кантры, мне вось больш за ўсё там 3 Warcraft падабаўся. Ну мне вось Quake. Да, не, вось дарэчы, Quake таксама міма мяне цалкам прайшоў. У меня просто венгерская мова распачалася. Так, добра. Такое, да. Слухай, я памятаю, калі я хадзіў у камп'ютарныя клубы, там быў адзіны спартыўны сімулятор, гэта быў нейкі хакей. Вось, і ўсе ў яго гулялі толькі таму, што там можна было ў адзін момент пачаць бойку. Так. Да, НХЛ, да. Так. І ўсе просто чакалі гэтага моманту. Я, не мог заснуць калісьці некалькі тыдняў таму, а я заўжды сплю пад падкасты ці пад YouTube, я просто включаю на телефоне, блокую телефон, і оно там нешта мне размаўляе і похеру. І включылася інтэрв'ю Дудзя з нейкім хакеістам, я не памятаю з кім, просто не запомніў імя. І ён там распавядаў пра тое, што тыпу, як я зразумеў, у хакеі бойкі гэта частка спорта. А я пра гэта нічога не ведаў, і я потым для сябе знайшоў, што на англамоўнай Вікіпедыі аграменны артыкул пра тое, што там існуюць свае правілы, там існуюць свае зоркі, там ёсць у хакейных камандах, для мяне вось просто гэта адкрыццё было нейкае, што у хакейных камандах спецыйна бяруць нейкіх гульцоў не за тое, што яны вельмі добра граюць у хакей, а тое, што яны вельмі добра вось у гэтых бойках выступаюць. Гэта просто... Яны называюцца tough guy. Слухай, ось у беларускім я ведаю, што беларускі хакей гэта максімальны зашквар, таму што там потому што Лукашенко грае. Гэта максімальна вось гэта ўся херня пра палітычная зараз. Але я ніколі ў жыцці не чуў, каб у беларускім хакеі былі якісь бойкі. Яно такое існуе? Да былі. У нас не так давно, я калі яшчэ на лагеры працаваў, мы вельмі часта пісалі пра бойкі менавіта на дзіцячых турнірах.
там же вельмі шмат эмоцыяў, і ўяві сабе, гэтыя пінгвіны маленечкія, да? Калі яны пачынаюць махацца адзін на адзін, а калі яшчэ дзеці там вылятаюць, гэта вельмі, ну как бы, это жудасна насамрэч, но там ёсць момант, калі можна прагатаць, канешне. Але, да, бываюць сапраўды вельмі непрыемны тем. Але я ў хакеі, как бы, я в хакеі не разбіраюся, хлопцы. Мне это... Я ніколі не разумею. Я шайбу не бачу, мне не цікава. Вось так. Але я ўразіўся, што, ну, напрыклад, калі мы былі ў Нью-Йорку, што квіткі на хакейныя Нью-Йорк Рэнджерс, яны даражэйшыя, чым на 2 баскетбольных каманды. Тому што, ну, мне больш баскетбол падабаецца. Ну, гэта для іх сапраўды, гэта нейкая культура і, ну, то бок, там солдаты, і людзі гатовы плаціць, ну, дурныя бабкі за тое, каб паглядзець на гэта, ну, ўсё. Ну, вельмі круто. Гэта все пра культуру і все пра бізнес. Про тое, што маркетинг у гэтага спорту вельмі круты, і людзі ў Нью-Йорку такія, как бы, ну, то бок, зараз адзін з галоўных людзей у Нью-Йорку, як, ну, у меня нема, не ведаю, там, сваёй крыніцы нейкай у Нью-Йорке, але ёсць меркаванне, што адзін з галоўных людзей, сапраўды самых пазнавальных людзей Нью-Йорка, гэта Джэлен Брансон. Гэта чалавек, які гуляе за баскетбольны Нью-Йорк Нікс. Праз тое, што гэтая каманда настолькі важна для пазіцыянавання горада, і зараз у іх у гэтым годзе ўсё больш-менш добра, што проста папулярнасць гэтай паблізці гэтага чалавека вырасла неверагодна. І калі таксама яшчэ адзін з сваёй асаблівасцей баскетбола, яны паказваюць селебрыці на баскетболе. Ну і ты глядзіш там Адам Сэндлер, ну такі, то бок, сапраўды пазнавальныя людзі, і гэта вельмі цікава таксама. Я думаю, Зенон. Не, я б вельмі хацеў, каб у нас сапраўды была магчымасць. Сам пазнавальны ў Нью-Йорку. У нас на футболе Зенон там, не, Зенон, гэта клас. Ну, нешта больш зараз в Варшаве, недалёка ад мяне жыве. Вось. Прывітанне перадавай, як побачыш. Абавязкова, Няхай не глядзіць наш канал ні ў коім выпадку, просто. Нас заб'юць, мне здаецца, за гэта. У нас просто існуе лакальны мем сярод вось нашых слухачоў і гэтак далі, што Зенон вар'ят. Вось, за што нам накідваюць струкоў. Вось, але у нас зараз выйдзе відэа-эсэ пра чуму 15-го стагоддзя, і мы там у самым пачатку, но пачынаецца з таго, што мы Зенону Пазняку робім натальную карту. Вось. Вось, добра. Яшчэ такое пытанне. Памёр, хацеў сказаць, Васіль Быкаў, Уткін, футбольны каментатар, і просто наколькі цікава яшчэ гэтая тэма, таму што я чалавек, які максімальна выхоўваўся на беларускай тэлевізіі, там пачатку 2000-х гадоў, то бок гэта не тая ўжо свабодная тэлевізія, якая была, ну там, вось усё, што было, да, у 90-х, але гэта ўсё яшчэ вельмі свабодная тэлевізія, якая існуе. Мне просто вось цікава, наколькі моцна яно на цябе паўплывала, і што ты памятаеш, і наколькі нашы ўспаміны з табой сыходзяцца, таму што ты хлопец менскі, я з Магілёва, для мяне, напрыклад, на мяне нашмат больш паўплываў канал Магілёў 4, нібыта, чым там умоўны БТ, таму што я яго глядзеў нашмат болей. Я думаю, што на мяне, безумоўна, паўплываў тэлеканал «Лад», які першым стаў нібыта легальна паказваць у нашай краіне серыю А. І, ну, безумоўна, там былі галасы Паўла Баранава, чалавека, які вельмі шмат даваў беларускамоўных каментароў, і гэта было вельмі крута. І я разумею, што, ну, как бы, тое, што памёр Васіль Уткін, гэта вельмі шкада, але такого культурнага ўплыву на мяне ён, ну, не аказаў. То бок для мяне, безумоўна, у якасці там дзіцячых нейкіх успамінаў і ностальгіі моцна, але недакладна ад Владзіміра Навіцкага, гэта, канешне, такая цікавая тэма. Але Владзімір Навіцкі, гэта, канешне, для мяне чалавек, калі ты становішся больш дарослым, ты разумееш, што нейкі там, ну, не тое, што куміры, але важны для сябе ў дзяцінстве людзі, яны больш складаныя, і гэта не заўсёды добра, чым табе падавалася, да? То бок Владзімір Навіцкі, гэта мне падаецца все-таки чалавек, які максімальна падладковваецца пад усё, гатовы быць пад сістэмай і гэтак далей. Слухайце, ну, безумоўна, ну, для мяне самае пяшчотнае, самае мяккае гэта калыханка. Але гэта не азначае, ну, наврад ці я смагу там пераглядаць яе, але тое, што гэта частка масавай беларускай культуры, абедзве гэтых калыханкі, ну, гэта вельмі важна. Ну, вось гэты Топа, мне падаецца, гэта таксама вельмі круты персанаж, Медведзік, які быў, ну, то бок,
Мне вы сказали про Уткіна, і мне адразу такі чорны гумор у меня пачаў, што ну я больш, конечно, буду пераймацца, калі памрэ пацалацца, чым Уткін, але как бы пацалацца жыве ў нашых сэрцах, і вось гэты міжгалактычны яго весь гэты досвед, я яму таксама вельмі удзячны за мульціклуб. Я думаю, што візьмо не візьмо. Ты ведаеш, я не памятаю нават пра што распавядаў гэты чувак, але я памятаю, што вот адчуванне нейкага стылю, адчуванне таго, што ён адрозніваецца ад усіх, адчуванне пра то, што ён распавядае пра нешта прыгожае, да, то бок там не надоі, не гэта, а тут чалавек бас і цябе падымае нібыт, ну то бок пра нейкую духоўнасць, якую забяспечвае табе прагляд гэтага ўсяго. Таму візьмо не візьмо, мне падаецца, гэта вельмі важна. Яшчэ мае дзіцячыя ўражанні да гэтага часу. Я проста вось я кожны раз, калі рыхтуюся да беларускага гумара, я думаю, што трэба пераглядзець. Был такой 8-й канал у нас в Мінску, і там чувакі з ЧП і з БГУ, яны працаваць з КВЗ-шных камандаў, і ў іх там была такая польская гадзінка, і вось яны там придумывалі, нібыта яны пераводзяць на польскі. Да, нібыта яны пераводзяць на польскі язык, там, типа, а как будзе там ружьё, дробна бубачка, а як там, ну, вось такі, ну, сапраўды, яны придумывалі, гэта, мне падавалася, што гэта будзе, как будет «приди» по-польскі, я вісь, а уйди, от я вісь, ну, то бок, яны адыгрывалі гэта нейкім чынам, і я разумею, што пасля гэтай жарты таксама былі у выступах КВЗ БДУ каманды, то бок, вось, такая у меня ассоциация, и я памятаю, ведаеце, то бок ты можаш не памятаць контент, але ты памятаеш, як ты чакаў пасля школы до 5, таму што ў іх эфір распачынаўся. Да таго, вось гэта сетка вся, і ты чакаеш до 5, все, 8 канал, поехали. Ну все, пасля пачаўся пубертат, я стаў глядзець РЕН-ТВ пасля 23:00, таму как бы вось такая вось гісторыя. Слухай, наколькі розныя ў залежнасці ад рэгіёну Беларусі тэлеканалы, таму што, ну, каб вы разумелі, я вось усё гэта ведаю, слухай, я настолькі моцнага ўплыву на мяне не зрабіла, акрамя пацавацца. У мяне было Куй ТВ, у мяне быў 1+1, у мяне быў новы канал, і у мяне быў Улад. Усё, ну, то бок 3 з гэтых каналах это цалкам украінскія каналы і 1 вось беларускі наш. І ну я да сіх памятаю выраз з Куй ТВ «Потекло говно по трубам газотранспортнай сістэмы Украіны». Вось, і гэта казалі прямо на тэлебачанні, я такі нічога сабе. Вось, і гэта быў, калі памятаеце, быў рэслінг WWE. Вось, і гэта вось там гэта была лепшая агучка на украінскім канале. Так, я нават гэта памятаю. І мне здаецца, што мы калісьці яшчэ ў «Замяніць расстрэлам». У нас калісьці быў іншы падкаст «Замяніць расстрэлам» да ўсяго гэтага. Вось, вы пожылі, хлопцы, да? Так. У нас было шмат праектаў. Просто для мяне, ну, тыпу, вось, напрыклад, вельмі моцна паўплывала праграма з віншаваннямі з днём народзінаў на Магілёў 20, што ты рабіў. Не, ніколі, дарэчы, не рабіў. Але яна існавала. У мяне быў момант, калі я працаваў ужо на тэлевізіі, і я б вось на той момант, атрымліваецца, сидзеў на Беларусь-4 Магілёў. У мяне быў момант, мяне пасадзілі, а я ввогуле не журналіст. Я не ўмею пісаць тэксты, нічога такога. Вось, я працаваў там на прадзюсарскай пасадзе, мяне пасадзілі пісаць віншаванне, вось гэта, якія вядучая зачытвае ў этэры. А асаблівасць у тым, што, ну, тыпу, ты зачытваеш гэта для неіснуючых людзей. Вось рэальна, ты там пішаш там умоўна Даздрапірама і Осіфаўна. Віншую вам з днём народзіну, зычу таго, і гэтак далей, і гэтак далей. Я вось зараз разумею, наколькі мне не хапала ў той момант у жыцці чат-GPT, потому что вельмі раз'емна аўтаматызаваў гэта ўсё, што было. Вось, на мяне яно паўплывала чаму? Таму што калі я быў падлеткам, мяне вельмі моцна там першы мой рок-гурт, які я паслухаў, гэта быў Roxette, трек у іх был Sleeping in My Car. Вось, это першае, калі я ўчу электрагітару, і я такі, вау, вось гэта сапраўды маё. Ты адчуваеш, ты маленькі, але адчуваеш, што гэта з сабой максімальна рэзаніруе. І чалавек, які там працаваў, там заўжды было віншаванне, а пасля відэакліп. І ён ставіў розны, там, Bon Jovi, Living on a Prayer, ён ставіў
там да, It's My Life, Scorpions якісьці. І у мяне такія даволі дзіўныя стасункі, ведаеш, крыху аб'юзіўныя з старым рокам, ён мне не зусім падабаецца, але я вось тады учу для сябе даволі, там было вельмі шмат розных Пугачовых, Кіркоравых, але час ад часу там нешта такое прабівалася. Я праз такую праграму даведаўся пра існаванне Зарасмус. Вось, таксама. In the Shadow песня, мне падаецца, вось. In the Shadow of my life. Так. Усе сплакнули. Фінляндыя. Ой, слухай, яны насамрэч на Еўрабачанні так кепска выступілі. Ну, просто іх праблема ў тым, што іх вокаліст, ну, кароче, ён даволі круты на запісы, таму што, магчыма, ён робіць 30 дубляў. Я быў у Менску на канцэрце Зарасмус, і гэта адно з самых вялікіх расчараванняў. Зарасмус і мая паездка ў Чэхію на Bring Me The Horizon. Вось гэта две рэчы, якія просто вось... Брынгі, яны мне вельмі падабаюцца, але гэты гурт, які трэба слухаць у запісы. Не болей, таму што... 100%. А я пабыў, дзякуй Богу, я быў на Bring Me The Horizon у Мінску. І таксама было вельмі слаба. Вельмі слаба было. Да. А гэта, дарэчы, вось вяртаючыся да Джонатана Дэвіса, які не прасраў свой голас, а Олівер Сайкс, на жаль, прасраў. Слухай, у яго быў такі даволі дзіўны момант. Існуе такая преподавательница, настаўніца по вакалу Меліса Кросс. І гэта жанчына, яна, вось, напрыклад, яна вучыла пець Коры Тэйлора. У яе займаўся Джонатан Дэвіс. Шэраг велічэзных, самых такіх буйных метал-зорак, яны усе прайшлі праз Мелісу Кросс. Калі не памыляюся, то как его соліст Disturbed таксама таксама было у него. Таксама у яго, да, у яе свая фішачка гукавая ёсць. Ты зрабіў гэта за мяне. Я не хацеў падстаўляцца. Вось, і у Сайкса быў момант, калі яны выпусцілі, Брынгі толькі выпусцілі альбом Sempiternal, і вось у іх ёсць вельмі пиздатае шоу, запісанае на Vivo UK ад BBC Radio 1. Яны там спяваюць Shadow Moses, по-моему, і мне здаецца, што нейкі там Sleepwalking ці нешта такое, такія вельмі вялікія іх трекі, якія там у умоўным TikTok, ну да, у TikTok там мільярд, мне здаецца, ўжо прагляду ёсць на гэтых сінглах, і ён там вельмі круто спявае, ён там гэта робіць максімальна якасна. Я не ведаю, куды ён сфрэнт, таму што яго ж пасля гэтага была вельмі моцная кетамінавая залежнасць, і потым у яго быў разыход з былой жонкай і гэтак далей, і гэтак далей. І тыпу іх там панесло максімальна ў якісьці дэбры, таму што Брынгі гэта гурт заўжды пра эксперыменты. Таму што я пазнаёміўся з Bring Me The Horizon у 2006 годзе, калі выйшаў іх самы першы альбом, але так атрымалася, што я спачатку паслухаў іх першую епішку. Я быў у санаторыі Свіслач пад Менскам, і хлопцы мясцовыя, яны былі металістамі, яны слухалі польскі Бехімат, яны слухалі Брынгоў, гэтак далей, і гэтак далей. І я памятаю... Палякі? Так, Бехімот гэта палякі. Бегемот, да. І яны мне распавядалі, што вось выйшаў іх альбом, яны яго там умоўна набылі на піратскім CD, яны кажуць, што ну вось у параўнанні, яны думалі, што гэта другі альбом, таму што першым была епішка. І вось тыпу па параўнанні з першым альбомай той самай епішкай яны тыпу апапселі. І вось выходзіць новы альбом Bring Me The Horizon, і ўсё заўжды не тое. Выходзіць Suicide Seasons, які там проста на той момант атрымаў залаты статус, і гэта быў там адзін з першых металёвых гуртоў, там дыскорных гуртоў на той момант, які атрымаў залаты статус. Потым выходзіць Sempiternal, усе крычаць гаўніна, што там Can You Feel My Heart, гэта ебаная попса, і вось усё гэта. І вось кожны раз я чую гэта пра Брынгоў, але пасля гэтага 4-5 год, пакуль яны не выпусцяць новы альбом, усе метал-гурты граюць Брынгоў. Тыпу, яны робяць той же самы стыль, які просто там, і яны вельмі моцна паўплывалі на ўсю эстраду умоўную метальную. Ну, я, напэўна, пры тым, што я не з'яўляюся ні ў якім выпадку спецыялістам, не магу там шэрыць экспертызу нейкую, но настолькі разнастайныя групы я не ведаю. Так. І пры тым, што, напэўна, нейкія вельмі пяшчотныя сантыменты мне захоўваюцца. Проста тое, што, ведаеш, калі ты слухаеш Traitors Never Play Hangman, першы гэты альбом з супер экстрэмальным вакалам, з супер цяжкай музыкай, ну, гэта прикольна. Вось. Я час ад часу, ведаеш, гэтыя горткі, дзе дзяўчынка там з кішкамі стаіць, нешта вось такое, да? І як гэта ўсё ў нейкія мульцікі, ў нейкую Японію пераходзіць, вот это все, конечно, вельмі цікава.
Я еще не могу на кружэлке набыть их апошні альбом. Ну, это не апошні альбом, мне падаецца. Survival Horror? Так, там, дзе яны з Baby Metal. Да, да рэч, мне здаецца, вось по маім асабістым адчуванням лепшае, што рабілі Брэнгі, гэта вось якраз Survival Horror. Это тое, што са мной максімальна... Гэта просто, ведаеш, такой канцэнтрат Bring Me The Horizon, усяго таго, што мне ў іх падабалася заўжды, таму што сярод музыкаў, вось, напрыклад, як гэта пра Кані Уэста кажуць. Кані Уэст даволі даўно не музыка. Ну, не ў плане... Ён, тыпу... Маркетолог. Не, ён займаецца прадакшнам, калі стварае музыку. Ён знаходзіць, ён ідзе да ўмоўнага чалавека, які робіць піздатыя сучасныя біты, і з ім працуе, і калі паглядзець там на крэдыты яго трэкаў, там просто пералік, просто, я не ведаю, з 20 імёнаў, якія там максімальна розныя. І у Брэнгоў тое ж самае. Для Брэнгоў няма умоўна пытання пайсці да чувака, які ствараў музыку у апошнім думе. Як его клічуць? Мік Гордон. Яны пайшлі да Міка Гордона, каб ён ім дапамог спрадюсіраваць альбом. Гэта максімальна клёва, калі ты хочаш знаходзіцца ў сучаснай плыні, і пры гэтым ты можаш, у цябе мазгі дазваляюць да таго, што ты прыходзіш да чалавека і такі, ты робіш піздаты прадакшн, нам падабаецца тваё свядзенне, нам падабаюцца твае ідэі, давай паспрабуем нешта зрабіць разам. Ты атрымаеш грошай, мы атрымаем грошай, і мы зробім нешта, што будзе гучаць сучасна і неяк паўплывае на людзей, зрэзаніруе. Вось мне асабліва гэтага не хапае. Я разумею памер індустрыі музыкальнай у Беларусі, я разумею, што там вельмі не шмат грошаў, і умоўная там Наві-бэнд які-небудзь, умоўна зусім Наві-бэнд, якісьці беларускі гурт, ён не можа пайсці, напрыклад, да Андерса Фрідена, які спявае ў In Flames і з'яўляецца прадюсерам, каб яны разам зрабілі нешта. Ці яны не могуць там, напрыклад, пайсці умоўна там да таго ж самага Маналінка, які просто зараз сапраўдная зорка электроннай музыкі, каб папрацаваць з ім. Таму што там умоўнаму Маналінку, які грае на Burning Man, у якога 30 мільёнаў слухачоў толькі на Spotify, яму не цікава працаваць з маленькім рынкам, асабліва там, калі ён там умоўна на беларускай мове. То бок там ужо... То бок ты хочаш сказаць, што трэба адразу падняцца на ўсіх узроўнях, а потым ужо пашыраць беларускую мову? Я кажу толькі пра тое, што... Вось, блядь, зараз мне накідаюць струку ў Твітары. Не, я кажу толькі тое, што я разумею, чаму наша індустрыя, яна займае даволі вялікую частку расійскай музыкі, таму што ў расійскай музыкі існуюць там такія стаўпы, як магілёўскія Айова, якія нарадзіліся па факце з гурта таварыш Маузер. Би-2. Які, дарэчы, ніхуя не таварыш, а проста Маузер. З іх там нарадзіўся ЛСП, які таксама гурт Грязь, у якім Денис спявае. Би-2. Таксама. Ну, Би-2, слухай, з Би-2 вельмі шмат спрэчак, а яны пра беларускія, але яны, ну, як па мне, яны даволі шмат часоў не знаходзяцца. Хаця, з іншага боку, слухай, Би-2 прыязджалі, я памятаю, у гэтыя... Я быў проста ў іх на прэс-канферэнцыі калісьці. Яны прыязджалі ў Магілёў на дзень горада, і яны ладзілі Би-2 фэст, ён назваўся, у Бабруйску. І ён там як мінімум некалькі год праходзіў. Таму, да, магчыма, я памыляюся. Я не знаходжуся просто ў кантэксце Би-2. Іва Саціва. Іва Саціва раз'ёбная. Вось Іве Саціве максімальны рэспект. Я не ведаю, ты слухаў Іву Саціву? Іву Саціву я гляджу. Візуальна, як гэта выглядае, мне вельмі падабаецца. Вельмі. Але я не магу дабрацца. Не магу дабрацца. У яе ёсць трэк «Пан». Мне здаецца, адзін з самых першых сінглоў. Это вось маё самае... Адзін з самых папулярных. Ну, магчыма так. Вось я вельмі раю паслухаць. Там вось ёсць у мяне... Любоў да электроншчыны. Ну, просто так атрымалася, што мне исполнілася 18 у 2010-м, і 2009-2010 гэта гады, калі у Беларусі на рэйвах, а я максімальна прорэйверскі чувак, які, тыпу, я памятаю, як нараджалася Здзянне, я памятаю, як нараджалася Сома. То бок я ведаю там умоўнага Будзько не як чалавека з гурта Шума, я яго ведаю як музыкальнага прадюсера, які на рэйвах граў. Як Івана Будзько з сватоў. Вось. І для мяне вось галоўная музыка там 9, 8, 10 гэта драм-н-бас. І калі я чую, як Саціва спявае пад умоўна, гэта не зусім драм-н-бас, але ну вось пад гэтыя ударкі я такі вау, вось гэта са мной вельмі моцна. А тектонік табе не заходзіць? Тектонік. Оп!
Ой, я памятаю, нас затащили. У меня была дзяўчына, мне 16 год, мне здаецца, Лера клікалі. Кароч, зараз гэта клічыцца беларуска-расійскі універсітэт, вось, машынка магілёўская. Там, кароч, па суботах былі дыскатэкі. І я не памятаю, 10 умоўна 2009 год мяне затащили на гэту дыскатэку. А каб ты разумеў, я ў 2009 выглядаў, у мяне туннелі, вельмі доўгія валасы і ўсё такое, там у майкі Манавар. Вось, мяне затаскиваюць туды, дыскатэка ва універсітэце. Усе нахлысталіся вось гэтай таннай вадзярай. Сваяк сіній. Не, ладно, сваяк сіній яшчэ нармальная вадзяра, там дзікая утка, вось такім. І яны, блядь, танцуюць тэктонік. Усе, ведаеш, гэта не такі тэктонік, які ты бачыў на Ютубе. Это просто умоўны тэктонік, які, вось гэта максімальна тупарыльскі. Я згадаў чалавека, якога ён сам беларус, але мала хто ведае, што ён з Беларусі, і ён вельмі папулярны. Нека. Нека, так. Ты не ведаеш, што такая Нека, так? Нека, гэта хардкор дыджейка. Френчкор, хардкор. Гэта дзяўчына, якая зараз грае на самых вялікіх, буйных фестывалях па ўсяму свету. Яна грала на... Як яго? Не Burning Man, а другі вялікі фестываль. Качел. На Качеле... На Качеле былі «Молчать дома». Да. Короче, гэта чалавек... Электроннай музыкі фестываль. Ёй нармальна выступаць на адной сцэне з Дэвідам Гетта, каб ты разумеў. Вось. Яна моя аднагодка, так атрымалася, што я яе даволі добра ведаю. Вось. І яены муж гэта Майсол, боже, я ніколі не магу, Дэніс, короче. Вось. Гэта чувак... Я только Байсол ведаю. Вось. Гэта чувак, які у Францыі лічыцца, просто, окей, не... Tomorrowland. Да, вось, на Tomorrowland яна грала. На галоўнай сцэне. Гэта ніхуя сабе. Вось. І вось у іх есть гэты творчы тандем з Дэнісам, які лічыцца просто, короче, каб вы разумелі, гэта як Лявон Вольскі, толькі для Францыі. Нават не як Лявон Вольскі. Вось уявіце сабе Занона Пазняка толькі ад хардкор музыкі. Вось, гэта Дэніс у Францыі. Вось. І калі, у іх максімальна клёвыя, сучасныя усе гэтыя рэчы, яны бяруць нейкія там французскія нацыянальныя спевы, міксуюць іх пад хардкор, і ва Францыі, і асабліва ў Нідерландах, гэта нацыянальны такі рух. Вось у Нідерландах там, напрыклад, вось шмаль і хардкор. Вот два стаўпа, на якіх стаіць культура. Умоўна, не закидывайте меня, калі ласачка, з туркамі. Вось, беларуская... Мне падаецца, што вся дзейнасць у беларускам ютубе, яна скіравана на тое, каб аўтара і крэатара закідалі з туркамі, каб быў нейкі распаўсюд гэтага ўсяго і была нейкая актыўнасць. Так мы, у прынцыпе, гэтымі туркамі мы ствараем энергію. Вось такая тема. Бляха, вось мне хочацца распавесці гэтую гісторыю. Мы сустрэліся з абсентам за пару гадзін да пачатку віленскага канцэрта, і зараз я адкрою таямніцу. Мы такія, а давайте паспрабуем развесці срач. Вось, мы тады размаўлялі, што нам не хапае вось якогасьці сапраўднага срача. І як, бляха, Сеня прыгожа адпрацаваў. Велічэзны рэспект. І я не ведаю, ці сачыце вы за Сеня. Сеня зараз закідывае беларускім прыютам жывёл. Просто такія грошы, што, просто моя велічэзная яму павага. Для чалавека нармальна там на лячэнне коткі даць 750 евро зараз. І, короче, вось. Сеня малайчына. Так, я не ведаю, ці даслухаў ты да гэтага момента, мы абяцалі на падкасці з Сеняй спытаць у цябе, калі ты паклікаеш Сеню ў жыццё маліну. Слухай, высветлілася, што Сеня паклікаў Сашы Ігулін. І мы з Сашай размаўлялі учора, яны здымаюцца сёння, мы здымаемся з вами ў суботу, яны здымаюцца ў сераду. Якраз, дзякуй Богу, у меня ёсць магчымасць адпачываць бліжэйшы там тыдзень-паўтары, і я скарыстаюся гэтай магчымасцю. Я пагляджу ў выніку, я вельмі рэспектую абсент, мне вельмі падабаецца сам феномен. Паглядзім, я лічу, што Саша дастаткова вялікі канал для таго, каб мы не паўтараліся. І Саша даволі падрабязна працуе, таму гэта не будзе нейкі там разагрев, умоўна кажучы, там нашага інтэрв'ю. Паглядзім, што зробіць Саша.
ну, той прадукт, які зрабілі вы, мне было цікава яго слухаць, мне падаецца, это такой чувак сапраўды вельмі глыбокі, таму ўсё магчыма. Ну слухай, тут я, конечно, я зараз самому сабе чэлесаў накіну, мы ж ніхера не пра інтэрв'ю, мы просто пасядзець паразмаўляць. Да, мы з Вадзімам, калі будавалі першы гікаўскі, у нас была такая тэма, што мы просто робім нейкую невялічкую суполку, і мы людзям ствараем настрой. І у мяне не было ніякай думкі закінуць якое-небудзь там каверзнае пытанне ці нешта такое. Я просто мы яго вельмі даўно слухаем. Ну, за Вадзім я не ведаю увогуле, мне здаецца, з пачатку стварэння Абсента як музыкі. І для мяне просто важна было рэспектануць за тое, што мне зараз накідаюцца зноў чэлесаў і так далее. Я лічу вось такія гурты, як, напрыклад, там той же самы Абсент, Молчат дома, Нискис і вось усе нашы вось гэтыя даволі там Наві бэнд умоўны. Я іх лічу вельмі важнымі для вось ведаеце, для нашай вось гэтай беларускай вокладкі. Таму што гэта ж выключна, і вось як, напрыклад, тая ж самае Жыццё маліна. Мне, чэсна кажучы, мне здаецца, 80% тваіх гасцей яны са мной не рэзаніруюць. Я сачу, вось, я падпісаны на канал, але я больш гляджу насамрэч шорцы, якія вы выпускаеце. І ці ў тыктоке падпісаны, я вось дакладна не памятаю. У нас ёсць тыкток, да. Да, і вось, але калі выходзіць нешта, што мне насамрэч цікава, там умоўнае інтэрв'ю IT-барады, ці там, напрыклад, ты шуму клікаў, вось я з задавальненнем паглядзеў, таму што я вось просто максімальны фанат яе голасу і таго, што яна робіць. Вось, і, канешне, гэта вельмі важна для просто стварэння вось гэтай агульнай беларускай вокладкі, тое, што у нас ёсць інфлюенсеры клёвыя, у нас ёсць піздатыя музыкі, у нас ёсць ахуенныя пра беларускія пісьменнікі. Вось там, напрыклад, ты з Філіпенкай выпускаў інтэрв'ю, і у мяне быў, сапраўдны жах ад таго, што некаторыя людзі пісалі ў каментарах наконт таго, што вось, як вы лічыце там умоўнага Філіпенку ці Алексіевіч беларусамі, яны ж, расейцы, пішуць па-расейску і гэтак далей. І я магу памыляцца, ты дзесьці узгадываў Філіпенка, і быў момант, што ты сказаў, што ён тыпу расійскі пісьменнік, а пасля гэтага стукнуў сябе па губам і сказаў, што ён расійскамоўны пісьменнік. Вось, я не памятаю. Напэўна, так было. Не так даўно, у гэтым годзе, мне падаецца. Ну, то калісьці, вось, ёсць у мяне такі ўспамін. І, канешне, тыпу, гэта ж ты самы софт-пауэр. Вось, як па мне. Да не, мне просто падаецца, што трэба ствараць гэты масіў, ну, сапраўды чагосьці беларускага, таму што, ведаеце, мы на «Заглядне сонца» учора записывалі 2 выпуска, і мы размаўлялі пра памылкі БНР. І насамрэч, што бок том сітуацыя, калі вельмі просты тэйк, адзін з тэйкаў, гэта тое, што мы хацелі нашы айцы БНР, нашы там гэтыя людзі хацелі будаваць дзяржаву без нацыі. Ну, то бок там апярэджвалі працэсы. І там, ну, насае будаўніцтва не адбылася, і людзі проста не разумелі, што такое беларусі. То бок чытаць хочаш па-беларуску, а што чытаць? Няма чаго чытаць, адукацыі няма. І гэтак далей. Таму, безумоўна, контент беларускі і кантэкст беларускі трэба ствараць і неяк абмяркоўваць. Ну, то наша задача цалкам разумее, што ў нас захавалася вось гэта вертыкальная пазнавальнасць. Мы хочам глядзець інтэрв'ю пра людзей нам сімпатычных. І зразумела, што как бы адукацыйная місія, якая ёсць там, напрыклад, у «Жыцця маліна», што глядзіце, якія беларусы разнастайныя, якія цікавыя і якія глыбокія. Ну, зразумела, там на умоўную, я не ведаю каго, Светлану Курс, там не ўсе подуць глядзець, да? Але праз, напрыклад, давер да нашага брэнда, да, да нашага канала, ну, давай паглядзім, как бы, ну, нібыта, я спадзяюся, што ёсць людзі, якія херні не робяць, давайте паглядзім. І калі яны даведаюцца, што ёсць такі чалавек, які напісаў кніжку, якая толькі 140 старон, калі кажуць, вельмі цікавая, гэта будзе развівацца, ці таксама пачнуць слухаць нешта там беларускае. Ну, дзякуй Богу, у нас ёсць гэта ядро, 40-60 тысяч людзей нас у любым выпадку паглядзяць. Гэта вельмі добра. Гэта вялікае дасягненне з улікам таго, што можа быць людзям за прагляд нашага контента. І я вельмі ўдзячны ім. Таму в гэтым сэнсе, разумееш, паказваць гэтую беларушчыну максімальна шырока, таму што вы мне сёння, вось мы сёння размаўляем там 1,5 гадзіны, больше мы уже размаўляем, да. Ну, я даведаўся пра існаванне некаторых людзей, пра которых я не ведаў. То бок, ну, насамрэч, і ведаеце, вось маркер таго, што Беларусь насамрэч, блядь, маленькая, там, один клочок землі, да ідзіце ўсё в сраку, да, дарэчы, вельмі важны момант.
У нас срака это по-беларуску, жопа по-руску, дупла по-польску, срака по-беларуску. Можете не быць удзячнымі мне за гэта. І сэнс у тым, што маркерам был добры, калі мы параўноўвалі, як прайшло наша дзяцінства. То бок мы нібыта тры уладальніка гэтага вось сіняга пашпарта з капустай, да? Але наколькі розная Беларусь, про якую мы кажам, да? То бок я чалавек, які вырас, напрыклад, в цэнтральным рэгіёне, тое, што ў меня было. Чалавек каля Украіны, чалавек каля Расіі. Беларусь супер розная. І гэта супер цікава і супер важна паказваць гэтых супер розных людзей. Потому што, блядь, у нас можа быць цікава? На жаль, мы змагаемся зараз з гэтай посткаланіяльнай нашай хернёй. Ну, на жаль, можа быць і не посткаланіяльнай, калі там Пуцін сябе павядзе па-рознаму, ну, не будзем што-небудзь пра кепскае, але сэнс у тым, што гэта кончаная арыентацыя на Маскву і агулам адварот нейкі ад свайго, гэта вельмі кепска. Потому што, ведаеце, пашоў пасля вайны тэйк про тое, што, ребята, ну, зашквар там глядзець, напрыклад, расійскай. Хаця, ну, яна была вельмі розная, супер розная, да? І, как бы, у ступені гэтага зашквара разбірацца мы можам яшчэ на 3 гадзіны. Окей, мы такие, все, мы не глядзім рускае, зато мы все глядзім украінскае цяпер, да, как бы, а беларускае, як было нецанядбанае, такое ёсць. Я разумею, што я бліжу як чувак, які енчыць, які вельмі зацікаўлены, то бок я зацікаўлены тым, каб глядзелі беларускі весь контент, не абавязкова жыццё Маліна. Я просто зацікаўлены, каб гэты рынок сам пушыў, каб была зацікаўленасць за самого прадукта, і калі ты яго ствараў, у цябе былі нейкія механізмы роста, просто тое, што самі беларусы сваім цікавяцца. І я вельмі спадзяюся, што калі-небудзь такое будзе, і калі-небудзь вось гэты масіў там 150 на дадзены момант, калі не памыляюся, выпускаў Маліны, што ёсць такі, ну давайте паглядзім, што там было, і ім будзе што глядзець, і ім будзе дзе слухаць, напрыклад, беларускую мову. І тое самае, ну і напрыклад пра тое, што вы любіце, мне што падабаецца, што мы там на беларускай мове абмяркоўвалі Олівера Сайкса, или Сайкла, я не памятаю, як прозвішча до конца. То бок сэнс у тым, каб мы беларускую мову таксама ў гета не засоўвалі. Я, ведаеце, перад БНР 106 у меня быў адзін выходны на вельмі доўгім перыядзе. То бок, умоўна кажучы, у меня там 14 працадзён, як у сялян у калгасах беларускіх 14 працадзён, і вось у меня адзін выходны. І ён трапляе на дзень вялікага марша ў Варшаве. І я якраз запускаю, вось, дзякуючы гэтаму акошку, как бы, ну, здарылася сённяшняе наше спатканне, я запускаю гэтую рубрику пытанні там і адказы. І мне пачынаюць, я не ведаю, з якой інтанацыі людзі гэта пісалі, але, напэўна, я быў настолькі стомлены, што я ўспрыняў гэта, што мне напіхиваюць. Па тыпу, а чаго вас няма на марш? І, как бы, окей, магчыма, мне трэба было бы там быць, таму што, ну, пазнавальныя людзі, і мы так гэта все распаўсюджваем. То есть інфлюэнсеры, як бы мы не ставіліся за таго, што у нас няма рынка, інфлюэнсеры у нас ёсць. Ёсць людзі, на якіх там у некаторых суполках глядзяць. Але мне бы вельмі не хацелася, каб маю беларускасць і маю беларушчыну засоўвалі ў фрэйм, напрыклад, змагання. То бок я гэтую беларускасцю, я ёй займаюсь кожны, сука, дзень. Ну, то бок, я абмяркоўваю музыку на беларускай, я раблю беларускі кантэкст, я абмяркоўваю спорт па-беларуску, я размаўляю па-беларуску. Не адзін дзень. Я вельмі паважаю ўсіх людзей, якія выйшлі, хто былі са сцягамі, але гэта не адзін дзень. Гэта, ведаеце, як кажуць, што па тыпу там вось у нас свята якое-нибудь жаночае, і все пачынаюць там несці кветкі. Кожны дзень можна несці гэтыя кветкі, да? Як шмат хто з маіх сяброў пісалі, што я жанчына кожны дзень. Так тое самае, как бы, ну, беларускасці на кожны дзень. І не трэба засоўваць гэтую беларускую мову толькі ў абмеркаванні палітыкі, нудоты-блівоты, наших пакутаў, ну і гісторыі. Па-беларуску можна ўсё кайфова абмяркоўваць. І, ну, я думаю, што мне вельмі важна таксама зараз паспрабаваць рэалізаваць такі casual больш праектик в ТикТоку, ну і просто распавядаць, не ведаю, там, я падпісан зараз, я фанацею чувака, ён па-украінску распавядае пра авіяцыю. Пра все базовыя там рэчы, пра палёт, пад'ём, пра зону турбулентнасці і гэтак далей. Яны робяць гэта украінскую, то бок яны зараз адштурхоўваюцца ад Расіі максімальна, то бок яны даюць магчымасць людзям, тому што зараз у нас, калі людзі нават хочуць, ім няма чаго глядзець. А самая вялікая праблема, што ім няма чаго глядзець не на душныя палітычныя тэмы. То бок ёсць вы, ёсць абсуждаем, ну, то, што я ведаю. Але пры гэтым, калі вот людзі, мы размаўлялі з вами да гэтага мотора, да второго ўжо, пра Brama.online, я не ведаю, што беларускую ютуба настолькі шмат. І мне бы вельмі хацелася, каб беларускіх лайфстайл рэчаў станавілася больш шмат, каб мы ў сваім звычайным жыцці
легітымізавалі гэтую мову і легітымізавалі сваю разнастайнасць, што беларусы могуць быць якімі заўгодна. А то у нас нібыта, ведаеце, у нас как вось ты ідзеш калі на пасадку і у цябе вось ёсць месца для того, каб спраўдзіць, ці твоя валіза праходзіць. Вось у нас нібыта такі фрэйм, які можа быць беларус. Асацыяцыя, ідзеш на пасадку, я такі, бля, гэта ж прыёмнік, ты стаіш у гэтым, бля, камеры метр на метр, перад табой дзверь, там нельга сесть. Іншая асацыяцыя з пасадкай. У мяне чамусьці адразу вайна ў галаве. Таксама. Іншая думка ў Пратасевіча, калі ён ідзе на пасадку. Фінальнае пытанне. Гаррі Поттер раз'ёб ці не? Ты чалавек, які вкаціўся ў Гаррі Поттера. Я думаю, што Гаррі Поттер гэта вельмі крута, і вельмі крута, што у нас былі пераклады на беларускі Гаррі Поттера. Мне вельмі хацелася, каб яны працягнуліся, таму што гэта таксама прызналі наш часткай цывілізаванага света. Я вельмі люблю, калі людзі ствараюць нейкія сусвет, у які вельмі цікава паглыбляцца і у якім ты просто можаш растварацца нават. Таму што я Гаррі Поттера, я глядзеў фільму, я памятаю, што ў 20 гадоў першы раз я паглядзеў Гаррі Поттера, у меня было жудаснае пахмелле, просто нейкае незразумелае, і я глядзеў, і мне было так цікава, але это быў Новы год, і трэба было ісці далей піць, і мне было вельмі шкада, што я не магу сядзець і далей глядзець Гаррі Поттера. Карацей, у выніку я бросіў піць, але працягнуў глядзець Гаррі Поттера. Я думаю, што гэта правільнае было жыццёвае рашэнне цалкам. Я пачаў чытаць Гаррі Поттера у ўзросце 34 гадоў, і я вам хочу сказаць, што это вельмі круто. Я разумею, як Джон Роулінг стала папулярнай, таму што гэта вельмі акуратна прапісаны сусвет, вельмі з павагай да чытача прапісаны сусвет, і больш за тое, вельмі цікава глядзець, як гэта все развіваецца. І, напрыклад, то бок я зараз выкарыстоўваю Гаррі Поттера у тым ліку, як каб прапампоўваць сваю польскую мову. І я разумею, і мне казалі пра гэта настаўнікі, што расце і персанажы растуць, і расце складанасць і мову ў тым ліку, і тое, пра што яны распавядаюць. Таму Гаррі Поттер гэта вельмі крута. Ёсць такі канал Хаданович, я не памятаю, як ён называецца, спадара Хадановича канал, але вось там ён тлумачыў пра тое, што вось Уладар Пярсцёнкаў і Гаррі Поттер, адзін твор гэта антымілітарысцкі, а другі вось менавіта антыфашысцкі. І нібыта не Гаррі Поттер, гэта вось пра антыфашызм, гэта вось такая вельмі добрая метафора. Таму это значна сур'ёзнее, мне падаецца, што значна сур'ёзнее. Калі што, ёсць выпуск з аматарам вельмі вялікім. Мы табе закінем. Мы зрабілі 3-гадзінны выпуск пра... Ну не 3, ты шо? Здаецца, 3. Там 2 добра, гадзіны. кароче, мы зрабілі выпуск з 30 пытаннямі да сусвета Гаррі Поттера. Як тупымі, так і не тупымі пытаннямі. І гэта інфармацыя, ведаеш, якую трэба, каб яе знайсці, яе трэба пагугліць. Вось, і Яўген прыйшоў да нас, ён вельмі цікава пра гэта распавёў, таму я вам нагадаю, можаце... Чувакі, слухайте, вы вельмі крутыя, как бы... Я яшчэ кажу, што дзякуючы там IT-баразе пра вас даведаўся, але я разумею, колькі вы ўжо працы зрабілі. Клас. Вельмі круто. Таму я ж табе кажу, што я вельмі спадзяюся, што калі-небудзь гэты свет беларускі звярнецца да самого сабе і пачне сябе паважаць, і ўсё гэта будзе запатрабавана, таму што працы зроблена вельмі шмат і вельмі якасна. Так што дзякуй, што запрасілі. Дзякуй табе, што прыйшоў. Вось, а вы ці што там гэта падабаечка, патрыёнчык, вы ведаеце ці што рабіць. Шэр. Да, і напішыце ў каментарах, як заўжды, дзякуй за мову. Мне, дарэчы, ты бачыў, у нас людзі пачалі пісаць не дзякуй за мову, а просто ДЗМ. І накідайце спракоў, калі ласка, нам, таму што гэта паліва, на якім увесь беларускі YouTube працягвае жыць. Горбаш, зрабі промо. Толькі на гэты раз застаў спасылку адразу ў пасце. Всё, добра, стопаемся.